зрабіў так. О, каб на дрэвах замест снегу салодкая цукровая вата стала. А я б, калі мог чараваць, звычайныя ледзяшы, якія звісаюць з даху, у цукеркі ледзяшы ператварыў. Здорово! А я б тады наогул зрабіў так, каб у рэках і азёрах замест вады салодкі кісель быў. А я б... Добрый вечер, сябры мои. Прывітанне, феечка. Добрый вечер, дзяўчынкі і хлопчык. Ну, рассказывайте, чым займаетесь? Мы, феечка, сёння цэлы вечар стараемся адзін аднаго перафантазіраваць. Як цікава. І на якую тэму фантазії? На тэму, калі б я быў чараўніком. А вы б хотели быть чараўнікамі? Што за пытанне, вядома, хацелі. Бо вам жа чараўнікам нічога самім рабіць не трэба. Замест вас палачка чароўная ўсё зробіць. І не толькі палачка, у чараўнікоў яшчэ столькі рэчаў чароўных ёсць, якімі яны карыстацца могуць. Гэта пра якія такія рэчы вы гаворыце? Ну як жа? Дыван-самалёт, капялюш-невядзімка, боты-хуткаходы, ну і іншыя чароўныя рэчы. Вы ж самі ж нам расказвалі, што ў вашай казачнай краіне кожны чараўнік можа гэтыя рэчы на пракат узяць. Можа, але мы даўно імі не карыстаемся. Не карыстаецеся? Яны ў музеі казачных навук захоўваюцца. Ну, не разумею, я б, калі быў чараўніком. Проста ў сучасным жыцці людзі самі прыдумалі гэтыя рэчы і імі карыстаюцца. Феечка, не выдумляйце. Нешта я не бачыў, каб, напрыклад, у каго-небудзь чароўны клубок, які дарогу паказвае, быў. Ага, а я не ведаю нікога, у каго б гуслі-самагуды гралі. А вы падумайце, якія рэчы замяняюць у наш час гуслі-самагоды і чароўны клубок. Замяняюць? Гэта так. Значыць, і ў нас яны ёсць. Ёсць. Ну, я не ведаю. Я? Зараз дагадаецеся. Давайте успомнім учарашні дзень. Давайте. Ну, што вы рабілі з Нестарам? У зоопарк новы ездзілі. На машыне Нестара. Так, а вы адразу зоопарк знайшлі? Не заблукалі нідзе? Не, ехалі і біп-біп, і даехалі. Нам камп'ютар бартавы дарогу паказваў. Праз 300 метраў кругавы рух, трэці з'езд. А Нестар растлумачыў, што гэта камп'ютар са спадарожнікам звязаўся, а той нас убачыў і ўсю дарогу да зоопарка вёў. Такі разумны, ну проста цуд. А я запомніў, сістэма, здаецца, называецца GPS-навігацыя. Ну, а гэта вам нічога не нагадвае? О, я зразумеў. Чароўны клубочак, які дарогу ў казках паказваў, людзі замянілі навігатарамі, правільна? Правільна. А тады гуслі-самагуды гэта ў наш час што? Што? Цёмачка, а ты мне адкажы, калі ласка, чым ты больш за ўсё любіш займацца? Ну, шмат чым, чытаць люблю, вопыты розныя праводзіць. А, яшчэ музыку люблю слухаць. Так. Плыр, гэта і ёсць у наш час казачныя гуслі-самагуды. Дакладна! Кнопачку націскаеш, і плеер сам табе грае. Сапраўдныя гуслі-самагуды. А памятаеце казачная люстэрка, з якім царэўна размаўляла? І што, такі цуд таксама ёсць у нашым сучасным жыцці? Ёсць. О, я здагадаўся, што нам замяняе зараз такое люстэрка. І Што? Гэта планшет, які голас распазнае. Малайчына топа. Тады печкай Ямелі можа быць любая сучасная машына з падагрэвам, так? Вядома. А боты-хуткаходы гэта джамперы, скачаш на іх так высока і далёка. Ну чым табе не казачныя боты-хуткаходы? Ну і ну. Феечка, значыць, людзі і самі сталі крыху чараўнікамі, бо столькі чароўных рэчаў напрыдумвалі. Ну, можна і так сказаць. А яшчэ столькі новых вынаходстваў і адкрыццяў наперадзе. Якія, напрыклад? Скажу вам па сакрэце, што ў будучым чалавек зможа падарожнічаць на машыне часу і ў мінулае, і ў будучыню. А яшчэ?
А яшчэ чалавек навучыцца мове жывёл і раслін. Здорово, Феечка, а я таксама што-небудзь незвычайнае прыдумаю. Усё ад цябе залежыць, Цёмачка. Будзеш старанна вучыцца, абавязкова прыдумаеш. Абяцаю, я стану вядомым вучоным. Вось убачыце. А я не сумняваюся ў гэтым. Эх, и все ж таки вам, Феечка, больше пошчастило. Вы феи народились. Топачка, ты думаешь, калі я фея, мне так усё лёгка давалася? А что, скажете не? Я, Топачка, ў казачнай краіне і ў школу хадзіла, і акадэмію казачных навук з чырвоным дыпломам скончыла. А вы заўсёды так стараліся. Вось гэта правільна, Цёма, старалася. Запомніце, сябры мае, неважна, кім вы нарадзіліся, толькі ад вас залежыць, кім вы станеце. А я вырашу. Буду выправляться и с поводинами, и с учебой. А яшчэ ж не поздно. Ніколі не позна, Топачка. Эх, может, тады что-нибудь незвычайное таксама придумаю. И потым усе будуць казаць: а памятаеце топу з калыханкі? Дык гэта ён нам такі цуд падарыў. Ой. І мы яшчэ будзем ганарыцца, што з табой вялі дзіцячую праграму. Ага, і мульцікі разам глядзелі. Дарэчы, мары марамі, а мультфільм самы час паглядзець. Ой, глядзі. Цуд. Ой, ну а зараз будучым чараўнікам што трэба рабіць? Да адпачынку рыхтавацца. Зубкі чысцім, тварыкі і лапкі мыем і ў ложачкі. Правільна, добрай ночы, маленькія, і чароўных усім сноў. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе, на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай.